Дозволь нам грешным Тебе честь дать им. Прими Ты наши просьбы низкие, за нас молися, Витай, Мария. Прими Ты наши просьбы низкие, за нас молися, Витай, Мария. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого, Amen. Пан з вами. З Духом Твоїм. Душа моя заховує свідчення Твоє, я вельми люблю їх. Гэтымі словамі Святого Писання пачинаем святую мшу, падчас якой касцёл абыходзіць свята святого Казіміра, патрона, апекуна нашай Гродненскай дыяцэзіі. І за яго заступніцтвам будзем маліць Бога ва ўсіх нашых просьбах, інтэнцыях, асабліва якія заносілі перад святой мшой, ва ўсіх гэтых нашых інтэнцыях, падзяках. А каб, дзякуючы ахвяры Езуса Христа, мы атрымалі патрэбныя ласкі. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышынях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару Небесный, Боже Ойче Всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Езу Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на сябе грахи свету, змилуйся над нами. Які бяреш на сябе грахи свету, прими моление наше. Які сядзіш праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым, у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемагутны Боже, служыць Табе, гэта значыць валадарыць. Просім Цябе пра заступніцтва святого Казіміра учыні, каб мы верна Табе служылі у святасці і ў праўдзе, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянаў. Браты, я ўсё лічу стратою дзеля перавагі пазнання Христа Езуса, майго Пана. Дзеля Яго я ўсё страціў і лічу смеццем, каб набыць Христа і апынуцца ў ім не са сваёю справядлівасцю, якая паходзіць з закону,
але з тою, якая паходзіць з веры ў Хрыста, са справядлівасцю ад Бога, заснаванай на веры, каб пазнаць Яго і моц Ягонага ў васкрасенне і саўдзельнічаць у цярпеннях Ягоных, прыпадабняючыся да Ягонай смерці, каб нейкім чынам дасягнуць уваскрашэння з мёртвых. Не тое, каб я ўжо атрымаў гэта і ўжо стаў дасканалым, але я імкнуся атрымаць тое, дзеля чаго мяне здабыў Христус Езус. Браты, я не лічу, што ўжо атрымаў гэта, але толькі забываю тое, што за мною, і сягаю да таго, што наперадзе. Паводле мэты імкнуся да высокага паклікання Божага ў Хрысце Езусе. Гэта Слова Божие. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Той, хто поступає беззаганно і здійсняє справедливість, і говорить правду у серці своїм. Хто язиком своїм не обмовляє, не чинить ближньому своєму зла. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Хто не узводить поклеп на свого сусіда? Хто з погардою глядить на злого, але хвалить тих, хто боїться Пана? Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Хто сребро своє не дає на лихвярство і не приймає подкупу супроть невинного? Хто так чинить, не похиснеться ніколи? Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Хвала Тобі, володар веков, хвала Тобі, володар веков. Новую заповедь даю вам, каже Пан, каб ви любили один одного, як я полюбив вас. Хвала Тобі, володар веков. Pan z wami. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пане. U той час Jezus сказав своим учням: «Як мене полюбив Отец, так и я полюбил вас. Заставайтесь у моей любови. Коли будете заховывать мои заповеди, застанетесь у любови моей, як и я заховал заповеди Отца моего, и застаюся у ягоной любови. Гэта я сказал вам, каб моя радость была у вас, и каб радость вашая была полной. Вось заповедь моя, каб вы любили один одного, як я полюбил вас. Ніхто не мае большай любові за тою, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго».
Гэта слова Пана. Хвала табе, Христе. Умілувані ў Христе, Пану, браты і сёстры, сёння мы абыходзім свята святога Казіміра. Напэўна, як кожны святы, пра якіх мы ўспамінаем, да якіх заступніцтва мы заносім нашыя супольныя малітвы да Яйца Нябеснага, я, напэўна, хацеў бы кожнаму з нас даць надзею. Святыя не тыя, якія нарадзіліся такімі. Як кожны з нас, яны таксама прыходзяць у гэты свет. Хтосьці звычайным чалавекам нараджаецца, хтосьці мае вялікую пасаду. Як і святы Казімір, ён жыў пры каралеўскім двары, сярод магчымасцей бесклапотна карыстацца сваімі прывілеямі. Але ён дазволіў, каб Христус выбраў яго. У яго, безумоўна, былі свае слабасці, як у кожнага чалавека, хоць гістарычныя апавяданні кажуць пра ягоныя цноты. Але ён пагадзіўся быць абраным праз Хрыста. Абраным да прыклада адданасці Найсвяцейшай Маці Марыі, адданасці веры Богу. Таксама ён згадзіўся, каб Христус выбраў яго быць пакліканым да нябеснай айчыны ў маладым узросце. У Святым Пісанні ёсць такія словы: «Той, хто ходзіць беззаганна, можа жыць у доме Пана». І вось пытанне, якое варта задаць самому сабе: ці маё жыццё беззаганнае? Ці ўсё ў маім жыцці у парадку? Ці ўсё ў маім жыцці згодна з воляй Божай? Ці можна сказаць, што я хаджу дарогай, якая вядзе да святасці? Напэўна, у кожнага з нас ёсць свае заганы. У кожнага з нас ёсць свае слабасці, упадкі, свае грахі. І можа, я лічу, што я не варты Божай любові. Што шмат разоў, можа, адчуваў немагчымасць ісці гэтай дарогай беззаганнасці, якая вядзе да Бога. Можа, я зласлоўлю сваім языком. Можа, мне не хапае мудрасці. Можа, мне не хапае адвагі у барацьбе са спакусамі. Можа, у маім жыцці няма шансаў жыць у Тваім доме, Божа. Але святыя падказваюць нам, што гэта магчыма. Святы не той, хто беззаганны. Святы не той, хто нарадзіўся у святасці, але той, хто стаў такім. Гэта доказ таго, што Бог можа ператварыць слабога чалавека, грэшнага чалавека, у святога. Прыкладам можа быць Шавел, у будучым Павел. Той, які падпісваў смяротныя прысуды нявінным хрысціянам. Той, які пераследаваў малады касцёл. У адзін момант, пасля 3 дзён слепаты,
дазволіў, каб Езус перамяніў яго жыццё, які стаў найбольшым апосталам язычнікаў. Ён дазволіў яму, Шавлу Павлу, быць тым, хто стаўся сведкам Езуса з мёртвых паўсталага. І Пан Бог адарыў яго вялікім дарам, Святым Духам, які ўмацоўваў далейшае яго жыццё. Калі мы сёння ўспамінаем святога Казіміра, у гэты момант Христус стукаецца у маё і ў тваё сэрца. У гэты самы момант Христус прагне увайсці у маё сэрца і сказаць, што менавіта за цябе і за мяне Ён аддаў сваё жыццё на крыжы, каб я мог падымацца, каб я мог аздараўляцца, каб я мог навяртацца. Ён ведае пра мае і твае раны. Езус ведае пра мае і твае слабасці, недахопы. Але як Сын Божий, Ён спадзяецца на мяне і на цябе. Ён нясе надзею, што кожны з нас можа, падымаючыся, ісці у ягоныя сляды, дарогай беззаганнасці, каб увайсці ў дом, які прыгатаваны ад пачатку, дзе і для мяне, і для цябе знаходзіцца месца, каб я таксама пасля гэтай дарогі пілігрымай мог увайсці ў радасць святых. Як гэта учыніў святы Казімір, як гэта учынілі іншыя святыя, якіх мы памятаем, знаем, а шмат больш тых, каго не ведаем, а якія цешуцца радасцю хвалы нябеснай. Няхай так станецца. Аман. Разам са святым Казімірам молімся да ўсямагутнага Бога за айчыну і ўвесь свет. Молімся за касцёл, каб у нашай айчыне, каб падтрыманы заступніцтвам святых, ён умацоўваўся ў веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу моладзь, каб ад святога Казіміра яна вучылася любові да Хрыста і касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бедных, каб улады бралі пад увагу іх патрэбы і распрацоўвалі справядлівыя законы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх нашых просьбах, падзяках, інтэнцыях, якія заносім да Бога падчас гэтай імшы складковай, каб Бог адарыў нас патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся супольна за нашага Антона, які служыць пры алтары Пана, каб Бог яму благаслаўляў, адорваў патрэбнымі ласкамі і умацоўваў яго ў веры з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб праз Марыю мы знайшлі найкарацейшую дарогу да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты прыняў малітвы і ахвярнае жыццё святога Казіміра. Будзь ласкавы выслухаць нашыя просьбы праз Хрыста Пана нашага. Амен. Владар небесный, Ты свету збавление,
Покіруй нас грешних, каб жили сумленно. Ты керуй, Езу нас, Володар, Збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. За любов безмірну, чим одячить можем, тільки щирой вірой, ди життєм набожним. Ти керуй, Єзу нас, Володар, Збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. Молитесь, браты и сестры, ко мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, На прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары, які мы Тебе складаем, и распали у нас огонь любові, якая горела у серці святого Казіміра падчас гэтай ахвяры, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, зносим їх до Пана. дякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі бадзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У супольнасці святых зяе Твоя слава, бо, увенчваючы іх заслугі, Ты вянчаеш плён Тваёй ласкі. Іх жыццё Ты даеш нам як прыклад, праз іх заступніцтва нам дапамагаеш, а ў супольнасці з імі даеш нам абяцаную спадчыну. Іх сведчанне дае нам сілу, каб мы маглі перамагчы ў духоўнай барацьбе і разам са святымі атрымаць неўвядальны вянок хвалы праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і земля, полная хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе асвеці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця у хвале.
Успамінаючы смерць і змёртвапаўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Ябраннікам, са святымі апосталамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоїм. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленое, покликанное на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Хлеб найтішейший, огарні своїм мовчанням, скрий мяне у белой гостии, забери мою темру. Хлеб найтішейший, огарні своїм мовчанням, скрий мяне у белой гостии, забери мою темру.
каб як ты стаўся хлебам, агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам, паблагаславі, як хлеб падзялі, паміж тымі, хто прагне, паблагаславі, як хлеб падзялі, паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. А крышынкі тыя, якія застануцца, а крышынкі тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Молімся. Добры Божа, Ты ўмацоўваў нас эўхарыстычным хлебам, учыні, каб мы, кіруючыся прыкладам святога Казіміра, з радасным сэрцам ішлі шляхам Тваіх наказаў, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духам Тваім. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуєм Пану Богу. О, Пане Боже, дай милость, няхай живе поміж нас, няхай керує народом, допоможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам братнюю милость для усіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. О, Пане Боже, дай милость, няхай живе поміж нас, няхай керує народом, допоможи, Пане, нам, покорно просим, пошли нам братнюю милость для усіх, хай існує у білим світі, хай Бог живе. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Святы Арханёле Міхалі, беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Амен.